Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Атрымаўшы з прызначэннем даты выбараў афіцыйны старт, прэзідэнцкая кампанія ўжо прынесла шэраг нечаканасцяў. Я зараз нават не пра тое, што адзінага кандыдата ад апазіцыі не будзе. Гэта акурат чаканы вынік. Як і тое, што шэраг партый, кшталту партыі БНФ і справядлівага свету заявілі пра свой няўдзел у выбарчай кампаніі. Нечаканасцю, да прыкладу, стала заява пра намер пазмагацца за прэзідэнцкую пасаду прадстаўніка IT-сферы, заснавальніка парка высокіх тэхналогій Валерыя Цыпкалы. Ці можна гаварыць, што традыцыйныя палітычныя партыі губляюць сваю манаполію на ўдзел у выбарчых кампаніях? Ну і ўвогуле гэтыя нечаканасці і цікавосткі новага электаральнага цыклу мы абмяркуем з маімі гасцямі. Гэта філосаф Уладзімір Мацкевіч і першы кіраўнік незалежнай Беларусі Станіслаў Шушкевіч. На жаль, Станіслаў Шушкевіч з намі не ў відэафармаце, а толькі па тэлефоне. Тым не менш, мы будзем яго добра чуць голас, і ён зможа нармальна выказаць свае меркаванні. Станіслаў Станіславович, добрый дзень. Спадар Владимир, прывітанне. Добрый дзень, рад вас чуць. Станіслав Станіславович, ну, адразу я вас папярэжу, што калі раптам вы там стоміцеся трымаць тэлефон каля вуха, скажаце, ўжо вуха забалела, мы ўсё зразумеем і тады зможаце адключыцца. Мы працягнем размову толькі з спадаром Уладзімірам, але спадзяюся, што на нашу праграму хопіць сіл у нас ва ўсіх. Станіслав Станіславович, да вас першага будзе пытанне. Асоба Валерыя Цыпкалы. Ну, наколькі я ведаю, вы з ім знаёмыя даўно, там, ледзь, можа быць, не вы яго прывялі ў нашу дзяржаўную машыну. Што вы пра яго скажаце? Я хочу сказать, что это высокоадукаваны человек. Это сур'ёзны человек. И мои контакты з ім даўнія, вельмі даўнія, показывают, что для меня ён станоўчая асоба. Я контактаваў з ім спачатку, калі ён працаваў у Міністэрстве замежных спраў. Пасля ён пэўны час быў маім дарадцам. Так, пасля ён ездзіў у пэўныя камандыроўкі, якія нельга было паслаць іншага чалавека. І ён мае вышэйшую адукацыю МГИМО і кандыдат навук. Як я паглядзеў цяпер у Вікіпедыі, вы ведаеце, так што мне не здзіўляе. Гэта сур'ёзны, высокаадукаваны чалавек, які мае вялікі досвед, і такі ўзровень, што ён можа балатавацца ў прэзідэнты. Ведаеце, я вось, як толькі стала вядома пра яго намер, напісаў яму ў Фейсбуку запрашэнне ўзяць удзел у нашым эфіры, у прамым эфіры і расказаць пра тое, пра свае планы. На што спадар Валеры мне напісаў, што пакуль ён не гатовы да размовы з журналістамі, маўляў, можа быць, гэта ўспрынята як агітацыя, маўляў, у нашай сістэме невядома чаго чакаць. Такі адказ, па праўдзе сказаць, мяне крыху здзівіў, і у такіх выпадках заўсёды ўзнікае падазрэнне, што чалавеку не далі дазволу, не далі адмашку, што можна ўжо з прэсай, тым больш не дзяржаўнай прэсай, кантактаваць. На ваше меркаванне, наколькі незалежнае яго рашэнне? Вы ведаеце, мне на гэта пытанне адказаць цяжка адказаць, але я яшчэ раз скажу, па ўзроўню дасведчанасці, па адукаванасці, пра досведу сваёй працы папярэдняй, ён выходзячая кандыдатура. А то, што ён зараз, это ўжо тактыка, ён можа і не хоча гэта пачынаць рано, таму што, глядзіце, як усе быў такі вялікі праймерыс у нас тут спявалі ўсе, і цяпер яны адкінуліся. Яны лагічна адышлі, таму што нельга у час чумы збіраць людзей, каб іх заразіць гэтай чумой, гэтым каронавірусам. І таму яны адышлі. А як будзе паступаць Цыпкала, я не ведаю. То, што ён папярэдніх заявы не робіць, пачакаем, таму што до 15 траўня трэба, каб была сфарміравана група, якая ініцыятыўная. І паглядзім, мне здаецца, ён яе фарміруе, аб гэтым аб'яўлена.
Тым не менш, вот вы сказали про тое, што з пачатку 90 ну, з сярэдзіны 90-х гадоў чалавек гэты працуе ў беларускай сістэме дзяржаўнай. Ён гэтую сістэму ведае вельмі добра, да апошняга вінціка, ведае, як гэтыя вінцікі працуюць. Ён не ведае, як працуе наша выбарчая сістэма, калі ўвязваецца ў гэтую кампанію зараз. Я думаю, што ён вельмі добра ведае, як працуе наша выбарчая сістэма, і яго намер я не ведаю, засвяціцца ці абрацца. Ну, што абрацца немагчыма нікому, калі ён не спарринг-партнёр. Ведаеце, гэта адназначна, таму што наша некім паважаная, значыцца, Ярмошына, яна фальсіфікуе выбары так, як хоча, таму што для гэта ёсць каманда не яе супрацоўнікаў і не ею абраных людзей, і не ею прызначаных. Гэта адпрацаваная працэдура, і з працэдурай папярэдняга галасавання гэта адназначна, што перамога будзе ў Лукашэнкі, можаце ніякага сумневу не мець. Вось. А вось яго намер, ну, можа папярэдне засвяціцца, а можа ён мае надзею, што ў нас будуць выбары чэсныя, хаця думаю, што ён не такі наіўны чалавек. Дякую вялікі, не адключайцеся, бо я думаю, што зараз захоча вам адказаць, ну, ці адказаць на маё пытанне гаспадар Владимир Мацкевич, ну, а вы, можа, захочаце з ім паспрачацца. Гаспадар Владимир, ваша была якая першая рэакцыя, калі вы даведаліся, што ось заснавальнік парка высокіх тэхналогій плануе ўзяць удзел у выбарчай кампаніі? Ну, у меня было такое легкое шкодование, что я у своим артикуле, еще студенческим, не узгадал Валерия Цепкала у пераліку тых номенклатурных выдвиженцаў, якіх улада можа сёння выкарыстаць у якасці спарринг-партнёраў. Гэта я пісаў тады ў студзені. Ну, ніякай радасці ад таго, што так яно і адбылося, у мяне няма. Ну, а тое, што Валерий Цепкала прызначаны выканаць гэтую ролю у гэтым фарсе, спектакле легітымізацыі на чарговы тэрмін Лукашэнкі, ну, я лічу, што уладныя ідэолагі і паліттэхнолагі зрабілі найлепшы выбар. Бо з тых, каго я пералічваў, там, Макей, Румас, Руды, напэўна, Цепкала і самы надзейны, і чалавек, які можа апынуцца прывабным для часткі электарату, асабліва той часткі, якая раней не ўваходзіла ў тых, хто падтрымоўвае менавіта Лукашэнку. Станіслав Станіславович, вось тут, дарэчы, наши гледачы вам асабіста пытанне перадаюць. Станіслав Станіславович, асабіста вы, каго падтрымліваеце ў гэтай выбарчай кампаніі? Чэрачня, Цепкалу альбо Ціхановскага? І чаму? Вы ведаеце, калі партыя наша вылучае Чэрачня, то наш абавязак падтрымліваць Чэрачня. Але бачыць нейкія прагрэсіўныя крокі іншых мы проста абавязаны, як нармальны чалавек. І я вам хочу сказаць, што той дакумент, які апублікаваў Цепкала, зрабіў вельмі добрае ўражанне на мяне і маіх калег па партыі. Мы з павагай ставімся да такой ацэнкі сітуацыі ў Беларусі, якую ён зрабіў. Вельмі, вельмі добрая ацэнка, усебакова, вельмі добрая, і ніякіх канкрэтных прыватных выпадаў. Вы бачыце, вот уже там гаспадар Мацкевич уже кажа, што ён фактычна памыліўся. Я таксама думаў і пра Макея, і пра Румаса, і яшчэ бы мог прадумаць, але не абнародаваў гэта. А тут уже зрабіў такі крок, што ён глыбей капае эту праблему Цепкала і апублікаваў той дакумент, які трэба апублікаваць. І ён заявіў, што яго ёсць праграма, якую ён не паказвае. У нас цікавасць уся. Я думаў, што это фактычна праграма яго, толькі не бачыў, як, што рабіць тое, чаго ён жадае. А цяпер ён і праграму надрукуе. Так што ён уже заінтрыгаваў усіх.
Это добрый крок. Мне падабаецца такі падыход. Вось. А што да падтрымкі, падкрэслюю, я падтрымліваю чэрачня, таму што я, як член БСДГ, як ганаровы старшыня, падтрымліваю тое, што вырашыла наша Цэнтральная Рада. Спадар Владимир, нешта вы так загадкава і іранічна усміхаецеся, слухаючы Станіслава Станіславовича. Што вы хочаце яму адказаць? Што выклікала вашу усмешку? Ну, мне ўвогуле дзіўна все гэта чуць, хоць я не толькі ад Станіслава Станіславовича это чую. Цыпкала не сказаў нічога новага ў сваім звароце, чаго б не казалі іншыя, у тым ліку і Станіслав Станіславович. То бок, гэта там няма на што звярнуць увагі. Там все тое, што таўчэцца вада ў ступе. Таму ніякай праграмы ў Цыпкала, зразумела, няма. Это не праграма, гэта пустаслоўе. Што тычыцца партыйнай дысцыпліны, мне таксама вельмі дзіўна гэта чуць, бо Чэречень, ну, зразумела, не мае аніякіх шансаў. Да? І тое, што партыя падтрымоўвае яго як старшыню у яго захадах, это адна справа. А тое, што партыя гатовая падтрымаць яго вылучэнне ў кандыдаты без шансаў, ну, або на марнатраўствам займацца, або ну, сапраўды легітымізаваць гэтыя выбары удзелам нібыта альтэрнатыўных кандыдатаў. Вось гэта сапраўды выклікае ў мяне іронію. Я разумею, можа быць, самого Чэречня, які хоча набрацца палітычнага досведу. Думаю, што нават удзел у гэтых выбарах не дасць яму таго досведу, які мае Цыпкала, бо ён працаваў калісьці ў камандзе Лукашэнкі на выбарах, адзіных выбарах, якія фактычна адбыліся ў краіне ў 1994 годзе, адначасова будучы, ну, трохі раней памочнікам па знешнепалітычнай дзейнасці Станіслава Станіславовича, ён працаваў на Лукашэнку, маючы хаўрус ці там сувязі тесныя з ліберальнай дэмакратычнай партыяй Жырыноўскага, з там сваімі сябрамі па аспірантуры МГИМО. Цыпкала таленавіты чалавек. Ёсць у яго там пэўная хіба ў інтэлектуальным плане, тое, што ён ну, трохі западае, ці там захоплены містыкай, эзотэрыкай. Вось варта пачытаць зараз яго кніжкі пра дасягненне бессмяротнасці, каб лепш разумець гэтага чалавека. Ён добры менеджер, ён добры дыпламат. За ім шмат добрых якасцяў. Але гульня, у якую ён уцягваецца, брыдкая. Таму ну, ніяк немагчыма гэта падтрымоўваць. Палітыка – это не тое, што добрыя людзі і разумныя. Гэта ролі, гэта дзеянне, гэта пазіцыя. Ну і, ведаеце, калі на баку праціўніка, а рэжым з'яўляецца праціўнікам усёй апазіцыі, усёй грамадзянскай супольнасці, в гэтым сэнсе і маім таксама, калі на яго баку гуляюць таленавітыя, здольныя людзі, ну, так і нам трэба ўсё ж такі напружваць свой інтэлект і разумець, што это за гульні. Станіслав Станіславович, вот вы сказали, что почитали вельмі уважліва тое, что написал Валерий Цыпкала. Ну, может быть, это не программа, але яго такі зварот. Сыкуючы, вот, читаючы тое, что написано, вот вы можете зразумець, якая ў яго пазіцыя? Якая ў яго, ну, скажем так, і можа быць палітыка? Ён ўсё ж такі праціўнік існуючай улады? Ці ўсё выглядае як на тое, што ён вот з лёгкай крытыкай, але вот такі, ну, нармальны спарринг-партнёр? Не, вы мяне прабачце, не з лёгкай крытыкай. Ён, у адрозненне ад спадара Мацкевіча, показывая, и я зусім не падзяляю падыхода спадара Мацкевіча, потому что калі ён заяўляе, што ён у нас ён і Лукашенко адзіны палітык, то я яго не разумею перш за ўсё. Тут чалавек показаў
што адбываецца ў Беларусі на яго думку. Так, гэта перапета, перасказана, все перасказана. Але тут сабрана ў одно месца даходліва. І што адбываецца з Беларусю апошніх 25 гадоў? Куды мы імкнемся? Да чаго мы ідзем? Ясна показана чалавекам, які тое сёе зрабіў, які даказаў, што ён год можа кіраваць структурай такой, з сучаснымі тэхналогіямі і гэтак далей. Я не чакаў ад яго гэта, хаця я даўно ведаю. Але тут ён сябе паказаў. І калі ён праяўляе сябе прыгожа і паказвае документ, які, я просто скажу вам шчыра, я зайздрошчу, я ніколі не зайздросціў ніякого положення, якое надрукаваў або апублікаваў Мацкевич, вось мой собеседник тут. Але тут я просто йому зайздрошчу Цыпкала, тому што ён паказаў гэта ўсё вельмі цікава і вельмі добра. Цяпер другая пазіцыя. Як гэта рабіць? Правільна, у гэтым дакуменце няма нічога пра тое, як гэта рабіць. Але ёсць інтрыга, да чаго ён імкнецца, і мы чакаем дакумент, у якім ён пакажа, як гэта рабіць. Значыць, ён уже заінтрыгаваў і нават такіх вядомых палітыкаў, як Мацкевич. Господар Владимир, перестаньте вот смеяться постоянно. Вы... Ну, а что мне робить? Ну, что мне робить? Ведаете, поважаючи, вельми поважаючи Станіслава Станіславовича, як гістаричную особу, як чоловіка, який спричинився до того, как країна стала незалежной и вступила на шлях развития и демократии и так далее, да, слухать вот этой розважання про некую паперку, якую написал человек, на якого скинули з посади там керівника ПВТ там, і так далі, да? Які сьогодні вилучаються у президенти, не маючи ніяких шансів на те, як це зробити. Там, ну, не ведаю, крок, перемогу і так далі. Писать бумажки, ну, я так само умею. Может быть, это не по густу Станіславу Станіславовичу, то, что я пишу. Але я думаю, что ничего з того, что можно прочитать зараз у Цыпкала, да, ну, нема такого, чтобы я не писал, Станіслав Станіславович не говорил и так далее. Откуда такое захопление человека, який досягнув певного кар'єрних вишинів при Лукашенке, з підтримкою Лукашенки, безумовно, да? І ось раптом гэты вялікі чалавек написал тое, что ведае кожны интеллигент сегодня в Беларуси, и этим треба захопляться. Вот же ж... Спокойно, спокойно, господар Владимир. Я ж не политик, я никуда не вылучаюсь, тому могу дозволить себе эмоции. Станіслав Станіславович, і все ж таки вот мы кажем з самого початку нашей размовы про тое, что усе мы выдатна ведаем, як працуе наша беларуская выбарчая система. І Цыпкала, як вы сказали, таксама выдатна ўсё ведае. Калі чалавек не спарринг партнер, калі ён не по загадзе зверху увязываецца ў гэтую кампанію, узнікае лагічнае пытанне: а навошта яму гэта трэба? Ладно, професійныя апозіцыйныя палітыкі, ну, работа ў іх такая, удзельнічаць у выбарчых кампаніях. А вот яму навошта гэта? Я думаю, што ён хоча быць прэзідэнтам, але ён можа хоча быць, напрыклад, у два крокі. Першае, засвяціцца зараз у Беларусі, а на наступных выбарах быць абраным. Я не выключаю, што можа быць такі падыход. Это абсолютно логічна, абсолютно нормально. І ён пра свае мэты, ён пакуль што нічога не сказаў, што ён мае намер вылучацца. Вот. А для чаго вылучыцца? Ну, ведаеце, я думаю, што у яго значна больш падстаў для вылучэння, чым у многіх іншых. Ну, акрамя чэрачні, таму што я лічу, што наша партыя вылучае таксама дастойнага чалавека, які проста сябе яшчэ так, ну, публічна не паказаў, але здольны паказаць. До речі, ось мне таксама цікавы такі момант. Спадар Мацкевич перакананы, што гэта, ну, как бы па загадзе з адміністрацыі прэзідэнта Цыпкала вылучаецца, ну, ці не без указкі улады, скажем так. Як вы думаеце, Станіслав Станіславович, а наколькі верагодна, што наша IT-сфера, мы ж зараз IT-краіна, дарасла до таго, каб ўсё ж таки вырашыць, што трэба і нам, вот, IT-сферы, паспрабаваць сябе ў палітыцы і мець трэба свайго IT-шнага кандыдата.
Я думаю, што ён не проста айцішны кандыдат, але мы дараслі да таго, каб мець свайго айцішнага кандыдата. Я апошнім часам выступаў перад многімі айцішнікамі па іх запрашэнню. Вы ведаеце што? Гэта вельмі дастойныя людзі, вельмі дасведчаныя людзі, і яны здольны на любыя лагічныя ўчынкі. А вот мне не падабаецца тое, што уже абавязкова ён по загаду таго ж самого Лукашенко пайшоў вылучацца з партнёрам. Я паважаю Цепкалу значна больш, чым для того, каб яму высунуць такое абвінавачванне. Гэта можна не выключаць, але аб гэтым гаварыць. І у нас ёсць два палітыкі вялікіх, яшчэ Зенон Пазняк. Усе захады зараз ён скажа, што это КДБ. Его накіравала, каб ён вылучаўся. Вот ведаеце, і у Мацкевіча тое, што ўсё гэта пастаўлены спектакль, пастаўлены уладай. І гэта нельга выключыць, але аб гэтым гаварыць непрыстойна. До речі, ось Станіслав Станіславович, а мені от так само скажімо, зацікавив один момент, на який звернув увагу господар Владимир. Цепкало був спочатку вашим дорадцем по знешній політиці. Ви сказали про те, що довіряли Валерію Цепкало виконувати доручення, які іншому чоловіку доручити нельга було. Але потім у 94-му році Цепкало працює у команді Лукашенки. Атрымліваецца, вот асабіста вам ён здрадзіў? Ён мне не здрадзіў, таму што ён мне ніколі не належаў. Ён прыйшоў з Міністэрства замежных спраў, і у нас была вельмі падыходзячая праца для чалавека такой адукацыі, такой дасведчанасці. Яна не патрабуе, дарэчы, каб ён быў мне адданы. Не, я не ведаю, чаму это мне. Я уже много разоў падкрэсліваў, што у меня не было улады, калі разобраться, ніякай. Тому что улада была у Верховного Совета и у Президиума Верховного Совета. Мое рашэнне не мела ніякай силы. И ён у гэтай ситуации, мне спадабалася, что ён здольны займацца справай. Я и сегодня не хочу оголошивать, что это за справы были. Это были пристойные справы, где потребовался высокий талент. Пасля он был, до речі, нашим амбасадарам у Злучаных Штатах. Я оказаўся ў гэты час у Злучаных Штатах Америки, у меня скончыўся пашпарт, что я не мог атрымаць візу ў Канаду з Злучаных Штатаў. Мне нават не прыйшлося да яго заходзіць. Я ему протэлефанаваў і праз тэхнічнага супрацоўніка перадаў свой паспорт, ім было ўсё зроблена. Ён чалавек з галавой, з розумам і ведаеце, тэхнічныя пытанні вырашаў цудоўна. А што да вялікіх палітычных пытанняў, я думаю, што мы яго замыслы зараз не адкрыем. Я ва ўсялякім разе на это не прэтэндую. Але падкрэслюю яшчэ раз, што па адукацыі, па дасведчанасці, па досведу працы ён падыходзячая кандыдатура. Можа, мне крышку нават і крыўдна, што ў пэўных пытаннях ён павучальная кандыдатура і для Чэрачня, але ж мы будзем працаваць, каб Чэрачань выглядаў вельмі добра і прыстойна. Дарэчы, зараз вельмі важна і актуальна ўсё ж такі не толькі наколькі дасведчаны чалавек там у палітыцы, у дзяржаўных розных пытаннях, але і наколькі ён, скажем, незалежнік. Як ён ставіцца да розных іншых пытанняў, як мовы, да прыкладу, ну і гэтак далей. Вот што ў гэтым накірунку вы б сказалі пра таго ж самого Цепкалу? І, дарэчы, і пра таго ж самого Чэрачня. Вы ведаеце, што я пра Цепкалу я не магу нічога сказаць, што да мовы, што да беларускасці, што да нацыянальнай палітыкі, нічога не магу сказаць. Вось, я толькі ведаю, што мгімоўская адукацыя дазваляе себе поводить так, как подобаться кому хочешь. Это я разумею. А что до Чэрачня, ведаеце, Чэрачань у пэўным сэнсе ну, не такого ўзроўня беларускасці, як уся наша партия, ветэраны нашай партыі. Але ён гэта усведамляе і гэты недахоп выпраўляе. Таму у нас раней мы ввялі ўсё справаводства толькі на беларускай мове, а улічваючы, і Чэрачань показаў, слухайте, нас выходвалі, мы ж новое пакаленне. Я саромеюся, кажа, часамі
вот по-беларуску говорить, тому что я не такі досведчаны чалавек, але ён штодзённа выпраўляе, і у нас гэта прынята ў партыі, не толькі ў адносінах да яго, штодзённа падпраўляе сваю беларускамоўнасць. Спадар Владимир, вот вы неаднаразова узгадали такі тэрмін, як спарринг-партнёр. А вот на сёлетніх выбарах, выбарчай кампаніі, з улікам коронавірусу, з улікам таго, што шэраг ужо апозіцыйных структур адмовіліся ад удзелу ў кампаніі, ну і ўсяго астатняга. Навогуле, навошта Лукашенку, там, ці іншым Ярмошынай нейкі спарринг-партнёр, каб быў на гэтых выбарах? Ну, ведаеце, вось тут Станіслав Станіславович выкарыстаў такую катэгорыю прыстойна-непрыстойна. Напэўна, я зусім іншых маральных этычных поглядаў прытрымоўваюся. Я не думаю, што можа быць нешта непрыстойна ў тым, каб казаць праўду. Дык вось, з пункту гледжання сённяшняга рэжыму ідэолагаў, выбары гэта, ну, так бы мовіць, прыстойна. Але выбары гэта настолькі істотная, важная справа, што яны не могуць выпусціць іх са сваіх рук і не кіраваць усім працэсам для таго, каб атрымаць заранёў прызначаны вынік. І таму яны кіруюць наўпрост, кіруюць праз маніпуляцыі там і так далей, і там кагосьці ў цёмную выкарыстоўваюць, з кімсьці дамаўляюцца і так далей. Спарринг-партнёр патрэбен, каб была ілюзія выбараў. Бо, ну, немагчыма ж, скажем, усур'ёз ставіцца да нашых праймерыстаў, бо калі вось тут паліттэхнолагі лічаць, колькі ресурсаў, колькі людзей і колькі часу патрэбна, каб проста выканаць фармальнае патрабаванне, сабраць 100 000 подпісаў за кароткі тэрмін. Это вялікая напружаная праца велізарнай колькасці людзей. На гэта патрэбны пэўныя выдаткі. Тут не кажучы ўжо плаціць там за подпіс, там, як некаторыя кажуць, там, даляр ці там 10. Неважна. Важна тое, што патрэбен транспарт, сувязь, просто хаця б карміць валанцёраў, і то патрэбна абедам і так далей. Грошы патрэбны, людзі патрэбны, час патрэбен. На ўсё гэта ніякіх ресурсаў у Губаревіча, Козлова, Кавальковай не было. Іх не мае ў чэрачня. Сколькі б там у яго не было сяброў бізнесоўцаў, у партыі, колькасць партый недастатковая для того, каб гэта выканаць там, ну і так далей. Давайте займемся просто арифметикой, без всякой ідэалогіі там і розніцы ў падыходах палітычных. Таму і раптам там нікога на выбары ніхто не збярэ гэтых 100 000 подпісаў. Это цалкам магчыма. І рэжым апынецца так, што як у Паўночнай Кареі ці ў Савецкім Саюзе, безальтэрнатыўныя выбары. Адзін Лукашенко высоўваецца. Вось гэта непрыстойна. Нават па поглядах саміх ідэолагаў рэжыма. Таму яны прыдумалі сабе апанента на гэтых выбарах. Больш таго, на кожныя выбары, калі вы заўважылі, пачынаючы з першых выбараў прэзідэнцкіх, ужо пасля абранага Лукашэнка 2001 года, рэжым прыдумляе новы сцэнар, новыя нейкія там хады. То яны блакуюць кандыдатаў, кшталту весь там у турбу сажаюць, як Марініча, напрыклад, ці там Карпенкі не зарэгістравалі, бо знайшлі там несапраўдныя подпісы ў свой час. І на другія выбары яны рэгіструюць усіх, нават тых, хто не сабраў ніякіх подпісаў. Так і зараз будзе. Але, зноў жа, калі яны зарэгістравалі, скажем, як мінулым разам Караткевіч, чалавека, які не мог проста фізічна сабраць гэтую неабходную колькасць подпісаў, гэтыя асліныя вушы, вось гэтая неправда, яна была б відавочнай. Гэта зноў непрыстойна. Вось парадокс дыктатарскіх рэжымаў, што яны імкнуцца хлусіць і падманваць,
але захоўваць пры гэтым нейкую фарысейскую прыстойнасць. Таму ім абавязкова патрэбны партнёры, спарынг ці там марыянеткі, але ж ім патрэбны такія рэчы. Таму яны заўсёды высоўваюць Гайдукевіча там і так далей. Ну, а потым яшчэ ж трэба разумець, што негатыўныя пратэсныя настроі растуць. І трэба неяк кантраляваць гэтыя пратэсныя настроі. Таму кожны апазіцыйны кандыдат павінен падабацца тым, хто незадаволены режимом, і адцягваць на сябе іх увагу. Станислав Станиславович, вот да, вы хотели нечто отказать? Я хотел сказать, что господар Владимир, он это все бачит сбоку. Ну и много правильного говорит. И о пристойности, и о пристойности, и о спарринг партнера Гайдукевичу. Это тут сумневу ніякого нема. Ось. Але ён не ведае, что такое партия політичная в умовах Беларуси. Ён може догадывается, але не ведае. Каб утрымаць партию, пробачьте, пакуль я читал лекцию за межжи и зараблял пристойные гроши, то я тратил $1000 штомесяц, каб партия арендовала помешкание. Партия знаходится в таких умовах, что выжить вельми тяжко. И у меня гора с плеч звалилася, калі Чэрачань узяў гэта ўсё на сябе. Вы ведаеце, это и тому, что ён бізнесовец, и ён ведае, як зарабляюцца грошы, дзе знаходзяцца грошы, і як утрымліваць, прабачце, партыю, і як збіраць подпісы, разумеючы, што гэта патрабуе пэўных выдаткаў. Я пераканаўся, што ён гэта значна лепей разумее, чым я, прабачце, хаця я 20 гадоў гэтым займаўся. Вось. І таму не трэба асуджаць. І яшчэ раз кажу, гаварыць о прыстойнасці ёсць сэнс, таму што пэўныя спарринг-партнёры паводзяць сябе абсалютна непрыстойна. Добра, што іх назваў не я, а Мацкевіч, паважаны Мацкевіч. Ось. А выдаткі павінны быць, але такія-сякія выдаткі можна знайсці ў Беларусі. У гэтым адрозненне бізнесоўцаў, што ім лягчэй гэта шукаць, чым такіх людзей, як я. Я заўсёды жыў толькі з заработную плату і на ганарар. Больш ніякіх бізнесаў у мяне ніколі не было і не будзе. Тым не менш, Станислав Станиславович, вот Геннадий Муратов пытается, калі уявіць, што Цыпкала на самой справе збіраецца змагацца за перамогу на выбарах, якім чынам ён пераканае Ярмошыну запісаць галасы яму? Ну і, можа быць, у працяг тэмы, як вы лічыце, ну мы шмат кажам пра тое, што хутчэй за ўсё, калі зменіцца ўлада, то у выніку палацавага перавароту, ці можа стаць Цыпкала, ну, таким прадстаўніком, ну, скажем, прыцягнуць да сябе ўвагу з боку бізнеса, апаратчыкаў, бюракратыі? Я думаю, што ён ужо прыцягнуў да сябе ўвагу. Ужо прыцягнуў гэтым дакументам, які так не падабаецца Мацкевічу. Таму што гэты дакумент зроблены значна лепей, чым многія документы, ну, и паперы, зробленные Владимиром Мацкевичем. Вы меня пробачьте за шчырасць. Потому что это добрый документ, и осуждать его не треба. И он не банальный. Это доброе написание. А что там банального? Назовите мне хоть одну небанальную идею там. Тое, што скампанавана, тое, што, напрыклад, Беларусь жыве ва ўмовах 25 гадоў, рухаецца не ў тым накірунку, хто наконец параўнаў... Вы гэтага не ведалі? Кто-небудзь про гэта што ўпершыню сказаў? Не, ведаеце што? І я не ведаю, як фальсификация. Вы говорите про фальсификацию Ярмошина. Ярмошина не может не иметь никакого дочинения до фальсификации. Треба обрать тих на местах тих старшин треба обрать, які эту фальсификацию роблять, які роблять эту подлог. Это люди, які боятся стратить свою працу, звичайно, там директори. Назовите мне хоть одну идею з гэтага документа, з гэтай паперки Цыпкала. Что я думаю, что уважливо прочитайте, и вы убачите, уважливо прочитайте этот документ. Давайте мы не будем, я вам сказал мое уражение об документе. Нехай люди прочитают и зразумеют, не треба на его лить бруд. Это добрый документ, и его логично прочитать. Ці будзе там Цыпкала, ці не будзе, а документ добрый. Значно лепей все
показана, чим у многих писанинах інших людей. От, які мають дочинення, так сказати, до процесу виборчого. Писаніну я вже зрозумів ваше ставлення. Дякую вялікі. Давайте хотя б мы тут у эфиры не будем поміж собой устраивать такие спрэчки и разборки. Ну, я думаю, что ближайшим часом стане зразумела ўсё ж таки самастойная фігура Валеры Цепкала ці спарринг-партнёр прызначаны, як лічыць спадар Владимир Мацкевич. Гэта будзе бачна хотя б по стаўленні да яго дзяржаўнай прэсы, ну і як увогуле да яго будуць падаваць і прадстаўляць. Дзякуй вялікі, вельмі цікавыя меркаванні. Станіслав Шушкевич, Владимир Мацкевич, Зміцер Лукашук працавалі для вас. Дзякуй усім за тое, што далучыліся да нашай размовы. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Дзякуй, да сустрэчы.